Згодна з дадзенымі абласной выбарчай камісіі, за тры дні да тэрміновага галасавання ўдзелу ў выбарах на Гомельшчыне прынялі 209 916 чалавек, ці больш як 19% ад агульнай колькасці выбаршчыкаў. Усяго прагаласаваць на выбарах дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь маюць права 1 101 036 жыхароў Гомельскай вобласці. Да 10 верасня ўключна выбарчыя ўчасткі працуюць з 10 да 14 і з 16 до 19 годин. Непосредственно у день выборов 11 вересня участки будут открыты с 8 годин раницы до 20. При этом на каждом из них предугледжвается еще и додатковая программа. От организации гандлю разностайной продукции с минимальными надбавками до выступления у творчих коллективов и оказания бесплатных юридичных послуг.